Баскетбольны клуб «Рубон» трымае ўдар і працягвае набіраць ачкі ў чэмпіянаце краіны. Пасля дастойных паражэнняў ад сярэбранага прызёра Гродна 93 віцебляне двойчы ўзялі верх над Сдюшар Смокі і ідуць на 4-е месцы ў розыгрышы. Тэму працягне Сергій Місурагін. На старте чэмпіянату гродзенцы з лёгкасцю разабраліся з рубонаўцамі, але наступныя паядынкі паказалі, што каманда з берагоў Двіны выканала велізарны аб'ём работы і ператварылася ў баяздольны калектыў. Такім чынам, да сустрэч з аўтсайдерам лігі падапечныя Руслана Байдакова рыхтаваліся ў штатным рэжыме, найгравалі комбінацыі, адладжвалі ўзаемадзеянні і падтрымлівалі фізічную форму. Все наши тренировки ничем не отличались, то есть то, что было запланировано, это технико-тактические действия, это работа над физическим состоянием УФП, и поэтому мы, я надеюсь, подошли к этой игре в нормальной форме. Тым часам самыя малодшыя «Цмокі» рыхтуюцца да маладзёжнага чэмпіянату Еўропы, які летам пройдзе ў Македоніі. Трэнерскі штаб беларускай зборнай вырашыў, што юнакам трэба паварыцца ў мужчынскім котле, каб набрацца вопыту і пасталець. Але гэта ніякім чынам не кажа за тое, што моладзь проста так аддае гульні. Мы надеемся, что чемпионат высшей лиги нашей страны даст немножко какой-то толчок более позитивный, чем негативный. Единственное, волнует то, что психологический фактор, как бы дети не привыкли к поражениям. У стартавай сустрэчы рубонаўцы адразу паказалі, што не збіраюцца недаацэньваць сапернікаў. Шчыльная гульня ў абароне і агрэсіўная ў атацы дазволіла віцеблянам пасля 2 чвэрцяў зрабіць зачыну 22 ачкі. Пасля гэтага нашы землякі крыху збавілі абароты і сапернік скараціў адставанне 72-53. Але потым гаспадары зноў узарваліся і аформілі перамогу з буйным лікам 93-62. Малюнак паўторнай сустрэчы, як дзве кроплі вады, нагадваў папярэдні. Моцны пачатак у выкананні віцеблян, потым невялікае зацішша і бурны спорт у заключным перыядзе. У выніку фінальная сірэна зафіксавала на табло лічбы 99-73 на карысць Рубона. Цяпер падапечныя Руслану Байдакова будуць рыхтавацца да самых важных матчаў на папярэднім этапе. 2 лютага да іх прыедзе галоўны канкурэнт у барацьбе за 4-е месца – сталічны «Імпульс Бдуір». Сергій Місурагін, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.